Мёртвага забойцу Аляксандра II педантычна фатаграфавала паліцыя. Пасля яму адрэзалі галаву і змясцілі ў шкляную пасудзіну і залілі спіртам. Галаву вазілі па паліцэйскіх упраўленнях, па турмах, нават паказвалі дворнікам. Бо ніхто не ведаў, хто гэта такі. Калі перад смерцю паліцыя дапытвала параненага, хто ты, той адказваў «не ведаю». З вами Катерина Водоносова ў серыі перадач «Трызуб і пагоня». Сёння мы, канешне, ведаем, хто падарваў бомбай расійскага цара. Студэнт, рэвалюцыянер, тэрарыст, урэшце шляхціч, які лічыў сябе ліцвінам, Ігнат Грынявіцкі. Пра яго сёння і пагаворым. Дарагія сябры, калі для вас цікава, каштоўна тое, што мы робім, калі вы хочаце, каб мы працягвалі гэта рабіць, то не забывайцеся на падабаечкі і падпіску на наш канал. І таксама пішыце, калі ласка, ў каментарах, што вы пра гэта ўсё думаеце, ці ёсць у вас меркаванне на гэты конт, калі, канешне, для вас гэта бяспечна. Дзякуй. Перад сваёй гібеллю Грынявіцкі, калі ўжо жыў на нелегальным становішчы ў Пецярбургу, напісаў ліст. Яго пасля знайшла паліцыя. І там мы чытаем: «Я не буду ўдзельнічаць у апошняй барацьбе. Лёс асудзіў мяне на раннюю гібель, і я не ўбачу перамогі, не буду жыць ні дня, ні гадзіны у тым светлым часе, але лічу, што сваёй смерцю зраблю ўсё, што павінен быў зрабіць, і большага ад мяне ніхто на свеце патрабаваць не можа». Ніякага светлага часу пасля адчайнага ўчынку Грынявіцкага, зразумела, не надышло, але пра гэта пазней. Скуль ён наогул такі ўзяўся і што прымусіла маладога хлопца з добрай сям'і стаць забойцам, а хутчэй камікадзе. Ігнат нарадзіўся ў 1856 годзе ў маёнтку Басін у Менскай губерніі. Там бацька працаваў эканомам, а свой маёнтак вялікія Грынявічы на Падляшшы здаваў у арэнду, бо, хаця і шляхта, але па вушы ў пазыках. Дарэчы, сямейнае прозвішча некалі было Грыневіч і пазней толькі Грынявіцкі. На Ігната былі вялікія спадзяванні, каб ён выцягнуў сям'ю, выбіўся ў людзі, і той чытаў, маляваў, вучыўся ў Беластоцкай гімназіі. Ён быў такі разумачка. З дому яшчэ ён меў мянушку Коцік. Яна перайшла пазней і ў рэвалюцыйныя колы. Беласток, ды і ўся гарадзенская губернія, куды гэты горад уваходзіў, быў для Расіі дастаткова праблемным рэгіёнам, бо вось-вось, толькі-толькі адгрымела паўстанне 1863 году. І акурат тут дзейнічалі Каліноўскі, Рублеўскі і іншыя. Але Грынявіцкаму на момант паўстання было толькі 7 годзікаў. То бок ён і такія, як ён, гэта наступная ўжо генерацыя, якая, канешне, чула пра тое, што тут рабіла Расія, але ідэйнае напаўненне ў іх было іншае. Гэта быў сацыялізм. З ім Ігнат мог пазнаёміцца яшчэ ў старэйшых класах. І зараз я, ведаеце, напэўна, скажу даволі крамольную рэч. Можаце паспрачацца са мной у каментарах, калі хочаце. На той момант, у 1870-е, сацыялізм гэта пра свабоду, пра такое ўсё харошае. Вакол гэтай ідэі збіраліся тыя, хто хацеў зменаў. Ну, а хто за скрэпы і за расіюшку, гэта манархісты, іншы лагер. І вось з гэтым усім у галаве Грынявіцкі, лепшы выпускнік гімназіі, едзе ў 1875 годзе вучыцца ў Пецярбург. Атмасфера ў тэхналагічным інстытуце ў Пецярбургу, будь здароў, бо вольнадумства, нелегальная літаратура, страйкі студэнтаў. У адказ кіраўніцтва ўводзіць рэгламенты, праверку лістоў і нават асабістых рэчаў студэнтаў. Ці яны могуць проста распусціць курс, а пасля аднавіць толькі тых, да каго няма пытанняў. Да Грынявіцкага, дарэчы, пакуль яшчэ пытанняў няма. Але і там, у сэрцы імперыі, ўсё наэлектрызавана рэвалюцыяй. Усе чулі пра Дмітрыя Кракозава, які спрабаваў забіць цара Александра. Няўдала, ён быў павешаны. Чулі пра Сергея Нечаева з ягонай арганізацыяй «Народная расправа». Вельмі характэрная назва, праўда? З яго Дастаеўскі, дарэчы, сам былы рэвалюцыянер, пакаяўшыся, спісаў героя сваіх бесаў. Моладзь чытае Чарнышэўскага, Бакуніна, ходзіць у народ. Гэта, дарэчы, вельмі прыкольная тэма, бо
Там была наіўная вера, што рускі народ трэба проста разгаварыць, прасвяціць, пабудзіць, ён стане лепшым. Ідэя, дарэчы, правалілася з трэскам, бо сам мудры расейскі народ, усе гэтыя карабейнікі і рамезнікі, яны здавалі студэнтаў паліцыі і так арыштавалі сотні хадакоў. Ігнат Грынявіцкі выбраў свой шлях у 1879 годзе. Яму была нецікавая кар'ера інжынера, ён ідзе ў партыю «Народная воля». І гэта была такая движуха за устаноўчы сход замест цара, за нацыяналізацыю прамысловасці, за перадзел зямлі і свабоды, свабоду слова, друку, сходаў, вось гэта вось усё. Тады ж пра Грынявіцкага ўпершыню напісалі асоба, падазроная ў палітычнай надзейнасці. І тут важна, у праграме нарадавольцаў прапісаны тэрор чорным па белым, супраць чыноўнікаў, паліцыі, шпіёнаў, бо хаджэнню народ нічога не далі. І трэба новая стратэгія. І гэта палітычнае забойство. Даць прыклад трудзяшчымся масам, Вера Засуліч страляе ў обер-пракурора Трэпава, Сергей Краўчынскі забівае кінжалам шэфа жандараў Мезенцава, губернатары, начальнікі, усе яны ходзяць і абарочваюцца. А хто наступны, да каго яшчэ прыйдуць? Напэўна, максіма гэтага пакалення чытаецца ў словах афіцэра Суханова, аднаго з нарадавольцаў. Я адчуваў, што няма чым дыхаць, што паветра няма. І тут вельмі цікавы факт, што сярод рэвалюцыянераў шмат палякаў, беларусаў, украінцаў, не кажучы пра яўрэяў. Пра Грынявіцкага народнік Леў Ціхаміраў пісаў: палякі упарта называлі яго Грынявецкі і прылічвалі да сваіх, аднак сам ён зваў сябе ліцвінам. Часам дадаюць, што і па-польску ён размаўляў так сабе. Ну і вось пытанне, што яму, ліцвіну ці паляку, не так важна, да расійскіх справаў? Што ён там забыў? А ўсё проста. Па сваім складзе гэта быў тыпаж вельмі падобны да Кліноўскага. Але палітычная сітуацыя 1870-х прымушала такіх хлопцаў, як ён, ісці не ў Налібоцкую пушчу разам з касінерамі, а ў піцерскія майстэрні з дынамітам. Гэта быў мейнстрым. Пра асабістае жыццё Грынявіцкага мы ведаем мала. Уласна, яго сыход у народную волю – гэта адмова ад асабістага. Мы чытаем пра яго як пра надзейнага таварыша, як пра канспіратара, як я казала, сярод сваіх ён быў коцік, гэта дзіцячая мянушка, якая прыжылася, або Міхаіл Іванович, ці віленскі мешчанін Мікалай Ельнікаў, гэта ўжо па падробных дакументах, і ён сам, дарэчы, гэтыя дакументы і вырабляў. Ігнат працаваў у так званай нябеснай канцылярыі. Гэта цэлая індустрыя па вырабе фальшывых дакументаў для сваіх з движухі. Ён працуе разам з такімі вядомымі людзьмі, як Андрэй Жалябаў, Соф'я Пероўская. Побач землякі, Рыгор Ісаеў з Магілёва, Антон Барэйша з-пад Пінска, Еся Гельфман, дачка мазырскага лесапрамыслоўца. Гэта адукаваная моладзь, прыгожыя людзі і, ўрэшце, кіраўнікі народнай волі робяць кастынг і выбіраюць тых, хто мае забіць цара. Бо ён жа галоўная мэта, і гэта ўжо 7-я спроба царазабойства, на секундачку. У Грынявіцкага былі вось усе гэтыя адпаведныя якасці: халодны розум, ідэйнасць, дысцыпліна, беларуская упартасць. І таму гэта быў ён. Праз год пасля яго гібелі ў Лондане выйдзе брашурка з біяграмай, дзе мы чытаем: тое, што трэба зрабіць, ён рабіў так, як быццам на гэта была ягоная асабістая ахвота. Небяспечна ці не, прыемна ці непрыемна, розніцы яму не было. Трэба зрабіць, і ён рабіў. Трэба сказаць яшчэ пару словаў пра мішень, пра Александра II. Здаецца, нармальны такі дзядзька, ён чытаў Тургенева і нават плакаў. Ён ліберал, ён рэфарматар, ён адмяніў прыгон, правёў рэформы судоў, земстваў. Побач з ім таксама рэфарматары, кшталту міністра ўнутраных спраў графа Лорыс Мілюкава, проста зашыбок. Але кожны расійскі цар можа быць лібералам толькі да пары. Вайна на Каўказе, Крым, Туркестан, Крым ввогуле жахлівая бойня. Падаўленне паўстання 1863 году, гэта таксама бойня. Ну, а што да
акраін імперыі. Вось паказальны выпадак. Александр абвясціў адмену рэкручаны на 3 гады і тут жа сабраў ураджай у 360 тысяч рэкрутаў на паўночна-заходніх губернях у нас і ў Літве. Як я казала, яго спрабавалі забіць шмат разоў. Магчыма, найбольш экзатычная гісторыя пра Сцепана Халтурына, які уладкаваўся ў сталярную майстэрню зімовага палацу. І ў 1880 годзе, 5 лютага, ён узарваў памяшканне пад царскай сталоўкай. Ён высадзіў некалькі паверхаў. Цар спазніўся і не пацярпеў. А Халтурын сышоў, ён загіне пазней. Так ці іначай, Грынявіцкі рыхтаваўся да смерці пры любым раскладзе. Таму перад сваім атэентатам зімой на пачатку 81 года Грынявіцкі наведаў радзіму, вялікія Грынявічы. Ён пабачыўся з сястрой, схадзіў на магілу маці, і ён цудоўна ведаў, што развітваецца назаўжды. У Петербургу на Выбарскай старане на вуліцы Сімбірская, 59, у кватэры 22 жыў сабе пажываў самотны кватарант. Ён выходзіў з дому о 10, вяртаўся об 11, сціплы, спакойны, да яго амаль ніхто не заходзіў, як прызнавалася ўласніца салдацкая ўдава Акуліна Смелякова. Ну, можа быць, пару чалавек заходзіла: Соф'я Пероўская, Андрэй Жылябаў, Еся Гельфман. Гэта ўжо пасля выплыве ў судовых дакументах. Самотным кватарантам, канешне, быў Грынявіцкі. На той жа кватэры ён напісаў свой развітальны ліст, з якога я пачынала расповед. Александр II павінен памерці. Дні ягоныя злічаныя. Ён памрэ, а разам з ім памрэм і мы, яго ворагі, яго забойцы. Гэта неабходна дзеля свабоды, бо ў выніку значна пахіснецца тое, што хітрыя людзі называюць кіраваннем, монархічным, неабмежаваным, а мы дэспатызмам. Бомба, якую рыхтавала кампанія, гэта серная кіслата, берталетавая соль з цукрам, там яшчэ грымучы міркіль. Я не буду пераказваць рэцэпт, пардон, гэта не па адрасе. І вось гэтая група нарадавольцаў выязджае за Петербург пратэсціць бомбу. Яны рыхтуюцца. Кіраўніцтва бярэ на сябе Соф'я Пероўская. І вось настае гэты ракавы дзень, 13 сакавіка. Тут насамрэч можна цэлае кіно здымаць, па хвілінах усё распісана. Імператар папярэджаны, што яго ў чарговы раз паспрабуюць забіць. У горадзе шукаюць схованкі і падкопы для бомбаў. Але цар едзе па горадзе, як бы нічога не адбываецца. Першы забойца, Рысакоў, ён кідае бомбу ўслед карэце. Казакі падаюць з коняў, але цар норм. Ён нават падыходзіць паглядзець на схопленага тэрарыста і кажа: «О, ён прыгожы». І тут праз пару хвілін, калі здаецца, што небяспека мінула, да цара падыходзіць блізенька на 2 метры Грынявіцкі і кідае бомбу наўпрост пад ногі сабе і цару. Смяротна параненага імператара павезлі ў зімовы палац, а ў Грынявіцкага яшчэ паспелі перапытаць імя. Не ведаю, невядомы. Гэтак выглядаў канец 25-гадовага кіравання Александра II і канец лібералізацыі ў імперыі. Бо праект гэты амаль гатовай канстытуцыі, якую рыхтаваў граф Лорыс Мелікаў, ён ужо быў на той момант нафіг нікаму не патрэбны. Замест рэфарматараў у крэслы сядаюць скрэпныя, безэмацыйныя мілітарысты. Яны ўжо не плачуць над кніжкамі Тургенева, як цар плакаў. Насуперак чаканням нарадавольцаў, што народ прачнецца, пачне змагацца, народ засынае яшчэ глыбей. На імперыю апускаецца яшчэ больш густы змрок. Усіх 5 падзельнікаў Грынявіцкага на судзе чакаў смяротны вырак. Адзін з бамбістаў, Рысакоў, пайшоў на супрацу са следствам, але яму гэта не дапамагло. Сімвалічна, што пракурорам на працэсе быў Мураўёў, радня таго самага Мураўёва-вешальніка, які душыў паўстанне 1863 году. Асабліва трагічнай выглядае гісторыя Есі Гельфман. Яна была цяжарная, таму вешаць яе нельга. Ёй замяняюць прысуд на вечную катаргу. У турме яна нарадзіла, але дачку забіраюць у прытулак і замест прозвішча даюць нумар А824. Еся хутка памерла, псіхіка яе проста не вытрымала.
Іншы зняволены сябар Грынявіцкага Антон Барэйша, які сам не ўваходзіў у групу бамбістаў, пасядзіць у турме пасля на катарзе, але акурат ён адзін з нешматлікіх народнікаў дажыве да 1917 году, да звяржэння цара. І вось яна, нарэшце, свабода, народ падняўся. І тут, нарэшце, колішнія вось гэтыя наіўныя хлопчыкі і дзяўчынкі з гэтым самым рускім народам пазнаёміліся. Здрасце. Яны ўбачылі гэта ва ўсёй красе. Але гэта зусім іншая гісторыя. Хто ж для нас сёння Ігнат Грынявіцкі? Ён рыцар, романтык, тэрарыст, ахвяра. У кожным разе, так ці іначай, у гісторыю Беларусі Грынявіцкі ўпісаў сваё імя крывёю, бо ён у пэўным сэнсе масток паміж Каліноўскім і наступным пакаленнем нацыянальных дзеячоў, бо пасля яго выходзіць газета беларускай фракцыі нарадавольцаў «Гоман», з'яўляецца першая беларуская партыя «Грамада», а там ужо і наша Ніва як цэнтр прыцягнення. Ці правільна зрабіў Грынявіцкі, ці няправільна? Якое яно правільна з аглядкай на той час, тыя рэаліі? Я не ведаю, ацэнак я таксама не даю. Калі яны ёсць у вас, напішыце ў каментарах, там і ўбачымся. А на сёння гісторыя заканчваецца. Будзьма разам з сапраўднай гісторыяй. Будзьма разам з Украінай.